Александр Лукашенко подписал указ, згодна з якім у калегію КДБ увялі намесніка дзяржаўнага сакратара Савету бяспекі. Алесь Новоборскі у артыкуле на інтэрнэт-старонцы Белсату паспрабаваў разабрацца, чаму ўзмацняюць кантроль над адною з асноўных сілавых структураў. Асоба намесніка дзяржаўнага сакратара Савету бяспекі, які ўвайшоў у склад калегіі КДБ, дакладна невядомая. Але, як зазначае глядальнік радыё «Свабода» Валер Карбалевіч, гэта і не галоўнае. Эксперт упэўнены, што гаворка пра перакрыжаваны кантроль. Прызначаны чалавек будзе падпарадкоўвацца Савету бяспекі і наглядаць за працаю КДБ. У Беларусі ёсць два Саветы бяспекі. Адзін палітычны орган, другі тэхнічны, якім цяпер кіруе Александр Вальфовіч. У калегію КДБ увайшоў намеснік менавіта гэтага тэхнічнага савету. Канфлікты ведомстваў толькі на руку Лукашэнку. Для вырашэння праблемаў яны ідуць да каго? Хто галоўны арбітр? Хто галоўны суддзя? Гэта сам Лукашенко. Ён будзе вырашаць, хто вінаваты, хто мае рацыю, хто не. Для яго гэтая сітуацыя добрая. Дрэнная, калі сілавікі пачнуць аб'ядноўвацца, пачнуць групавацца.